Такім чынам, ад вельмі старажытнага горада Іба не засталося нічога, акрамя марскога зялёнага каменнага ідала, высечанага ў выглядзе вадзянога яшчара Бокруга. Гэтага ідала маладыя воіны ўзялі з сабою Сарнат як сімвал перамогі над старымі багамі і істотамі Іба і як сімвал лідарства Умнар. Але ў ноч пасля таго, як яго ўсталявалі ў храме, адбылося нешта жудаснае, бо над возерам бачыліся дзіўныя агні, а раніцай людзі знайшлі ідал зніклым, а галоўнага святара Таран Іша скамянела мёртвым, як ад нейкага невымоўнага жаху. І перад тым, як памерці, Таран Іш накрэмзаў на алтары з хрызаліту грубымі дрыготкімі мазкамі знак ліха.